Усім прывітанне, гэта Антаніна. Я працягваю здымаць свае відэо, дзе я размаўляю, а потым вучуся мантаваць гэтае відэо для Ютубу. І сёння пачну я са шпацыру свайго, але зранку я устанавіла новае прилажэнне, новы дадатак. Так, новы дадатак, які дазваляе сачыць за сваімі крокамі, нібыта ты ідзеш шчыра да Мордара. Вось усім захопнікам, паклоннікам захаплення. Усім аматарам Уладара Пярсцёнка, я думаю, гэта будзе цікава, і вось я паспрабую сёння, колькі часу будзе прайсці і паглядзець, колькі гэта атрымаецца крокаў. Вось гэткая сонейка выйшла, і будзем глядзець, што атрымаецца з гэтага дадатку. Ялінка і сонейка, прыгажосць. Ой, не зусім разумела, але тут таксама нейкія грыбы былі. Зараз так знервавала, бо вырашыла паглядзець, колькі я прайшла да Мордара. А апынулася так, што ў гэтым дадатку бескаштоўна можна ісці толькі 1,5 кіламетра. Ага, трекер мой, таксама я яго ўключаю, паказаў 3 кіламетры амаль, а там я толькі з парогу дайшла 1,5 кіламетра і ўсё. Вырашыла паглядзець, колькі гэта каштуе, калі мне гэта цікава. Месяц $2, а год там, не памятаю, $20 трэба будзе ўставіць. Але ж я не ведаю, моя беларуская картка, ці дазволю яна ісці да Мордара. Так, ужо дома, котейка под боком, 4 километра не находила, 3,40, а на трекеру будзе 1,5 километра. Зараз іду на сустрэч з Матуляй. Яна хоча набыць новую мэблю нейкую, і ей патрэбна моя дапамога. Яна заўсёды кажа, што яна знак зодиака. Как будет? Знак зодиака. Што яна вагі, і ей заўсёды трэба чыя-небудзь дапамога і кансультацыя. Вось, пагляжу, што яна там выбрала. Зайшла я ў мэблевую краму, думала, вось цяпер пасяжу, павывучаю розныя беларускія назвы мэблі, бо мне чамусьці здаецца, што я ведала толькі адно слова дыван, які не дыван. Карацей, хацела ўсё гэта паглядзець, пазапісваць. Шафа, крэсла, канапа, прытумбнік, табурэткі, камоды, паліцы, лямпы, фасады, куфары.
Але кожны раз, калі я толькі даставала тэлефон, каб нешта зняць або сфоткаць колер, які мне спадабаўся, да нас падыходзіў сумуючы прадавец. Пакупнікоў ва ўсёй краме было чалавекі 2, таму ўвага была максімальная. Так што мэблевая крама выдатная для выбару мэблі, але для відэаздымак зусім не. Новы дзень, новая норма кроку ў 10 тысяч. Паглядзім, што я сягоння ўбачу і паздымаю. Так, у меня раніцай шпацыра на мои 10 тысяч крокаў, а тут уже гледачы падгатаваныя на другім паверсе. Так, на першым я яго. А, вось маленькі, я бачу яго. А тут яшчэ. Ну, яны, магчыма, за птушкамі глядзяць, але назіраюць таксама і за мной. Ой, ай ты. Набыла какаву. Будзем нешта гатаваць. І сёння я хачу прыгатаваць такую страву, ніколі я не гатавала раней, шакаладны фондан. Калі вам цікава, як гэта ў мяне атрымаецца, то заставайцеся разам са мной. Шоколад нам потрібен. Целую возьмем плиточку. Так, і яшчэ трошки. Так, полова 40 грам. Ще полова буде 20. Так. І масло посилю сюди. І гэта у мікроволновку. Так, займемся зараз. І сюди цукор. Так, шоколад розтопився. У нас есть яйца с сахаром, яйки с сахаром. Так, это мы еще зараз замешиваем. Запах от шоколада, пах от шоколада вельмі прыемны, такі солодкі, з гарчыначкай. Так, гэта мы все змешиваем, и нам застаецца мука. Ну все, и просеиваем. Смешиваем. И тесто у нас готовое. Формочек для фондана у меня яшчэ няма. Будем спрабаваць з силикона, які ёсць. І вось яшчэ ёсць.
7 хвилинок. Ну што, будзем спрабаваць, глядзець, ці атрымалася. Ага, тут такі ўжэ застыўшыя трошкі, а вось тут як фондан. Так, цудоўна. Будзем спрабаваць, што атрымалася. Шакаладна, салодка, дужа смачна, і вось гэта шакаладны менавіта укус і жиденькае такое. Супер! На гэтым усё. Мы і крокі прайшлі, і ў мэблевую краму прагуляліся, таксама шакаладны фонтан зрабілі. Калі вам спадабаецца такі мой эксперымент, стаўце лайк, пішыце каментары і падтрымайце беларускую мову Ютуба. Да сустрэчы ў наступным влозе. Вось каб уся зіма такая была, было б цудоўна.